Вітаю вас! Сёння нядзеля 20 снежня. У эфіры тэлеканала Віцебск выніковая праграма «7 дзён». Мы гаворым пра самыя заўважныя падзеі мінулай сямідзёнкі. У студыі Вольга Шмаргун. Стабілізаваць сітуацыю ў эканоміцы і шукаць новыя рынкі збыту. Пра гэта ішла размова на сумесным пасяджэнні прэзідыума абласнога савета дэпутатаў і абласнога выканаўчага камітэта. Абмяркоўваліся вынікі работы народнай гаспадаркі в обласці і выканання бюджэту ў бягучым годзе, а таксама праект бюджэту на 2016 год. З падрабязнасцямі Інна Кірыенкава. Сёлета 15 рэгіёнаў Віцебскай вобласці не дасягнулі ўзроўню мінулага года па тэмпах эканамічнага развіцця, а ў 10 раёнах адзначаецца падзенне аб'ёмаў вытворчасці. Рэалізацыя прадукцыі на расійскі рынок абярнулася для віцебскіх прадпрыемстваў стратамі. З-за дэвальвацыі расійскага рубля яны губляюць до 20% экспартнай выручкі. Именно по предприятиям концерна «Мясомолпром» внешняя дебиторская задолженность за 2015 год увеличилась на 50 миллиардов рублей и составила более 113 миллиардов, просроченная выросла почти на 2 миллиарда и достигла 19. Это тоже результат концентрации поставок только на рынок России. Неабходна дыверсіфікацыя рынкаў збыту. Кіраўнікам на месцах патрэбна праяўляць больш ініцыятывы і напорыстасці ў заключэнні дамоўленасцяў на экспартныя пастаўкі прадукцыі. Са свайго боку прадпрыемству неабходна пастаянна ўдасканальваць тэхналогію вытворчасці з тым, каб павышаць канкурэнтаздольнасць выпускаемай прадукцыі. Дойти до каждого предприятия, до каждого технологического процесса. Не так много у вас предприятий в районах. И вы за счет этих резервов совершенно другие будете иметь показатели. Совершенно. Поверьте, сегодня никто из вас не занимается глубоко технологией. Никто. Я уже в этом убедился. Замароджванне тэмпаў эканамічнага росту негатыўна адбілася на выкананні бюджэту вобласці ў бягучым годзе. Прыбытак скараціўся амаль удвая. Між тым даходная частка бюджэту напрамую залежыць ад работы рэальнага сектара эканомікі. Бюджэт будучага года прагназуецца ў памеры 17 триллионов 432 миллиардов рублёў, што на 13% больше леташняга. В прогнозе бюджета учтены доходы местных бюджетов, которые будут привлечены за счет повышения ставок налогов на собственность в сумме 353 миллиарда рублей. В связи с этим местным советом депутатов должны быть приняты в полной мере и реализованы права на применение повышающих коэффициентов к ставкам налогов на собственность. Сума расходаў, а гэта 17 триллионов 276 миллиардов рублёў, вызначана жорсткімі умовамі эканоміі. Гэтых сродкаў недастаткова. Вы должны все понимать, что бюджет, он сформирован, но его поделили по самому скромному принципу, по минимальному. Тым не менш, рэзервы для папаўнення бюджэтаў усіх узроўняў ёсць. Іх неабходна шырэй выкарыстоўваць. Прагучала нават прапанова аб стварэнні дадатковых фінансавых фондаў, што дазволіць вырашаць найбольш вострыя праблемы на месцах. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Новую лінію па вытворчасці цэглы на Обальскім керамічным заводзе плануюць запусціць у студзені 2016 года. Мадэрнізацыя цэха нумар 2 працягваецца некалькі гадоў і фінансуецца з інавацыйнага фонду абласнога выканаўчага камітэта. Яна дазволіць прадпрыемству не толькі павысіць якасць прадукцыі, а і знізіць яе сабекошт. Адно з буйнейшых прадпрыемстваў Шумелінскага раёна на гэтым тыдні наведаў кіраўнік вобласці. Мікалая Шарснёва ў першую чаргу цікавіла эканоміка завода і перспектывы реализации обальской цеглы. Падрабязнасці у наступным сюжэце нашай праграмы. Мадэрнізацыю другога цэха на Обальскім керамічным пачалі яшчэ ў 2012-м. Дагэтуль тэхналогія вытворчасці цэглы была вельмі энергазатратнай. Да і па сваёй якасці прадукцыя не адпавядала сучасным патрабаванням. Таму прадпрыемства вырашылі пераабсталяваць, закупілі новую лінію. Агульны кошт праекта 103 мільярды рублёў. Сродкі выдаткаваў інавацыйны фонд аблвыканкама. На данной линии мы используем в качестве добавки, почему инновационная продукция, это отходы станции обезжелезания, так называемый оксид железа, который позволяет его использовать как отощитель и как красящую добавку. То есть в будущем можно будет использовать различные цветовые гаммы данной продукции.
Новая линия по вытворчасці цэглы – гэта напалову украінскае, напалову грэчаскае абсталяванне. Зараз спецыялісты з Грэцыі якраз завяршаюць яго монтаж. Яны ж у перспектыве зоймуцца наладкай і гарантыйным абслугоўваннем. Кіраўнік праекта Апосталас Мораш запэўнівае, адразу пасля калядных канікулаў у студзені яны скончаць усе работы. Мы находимся здесь уже 1 месяц. Мы работаем над монтажом и проверкой нашего оборудования. Мы установим наше оборудование в многих странах мира. Китай, Малайзия, Колумбия, Перу, страны Африки. Мадэрнізацыя дазволіць заводу знізіць энергазатраты ўдвая, адпаведна меншым стане і сабекошт прадукцыі. Акрамя таго, павысіцца якасць цэглы, узрасце яе марозатрываласць і тэрмін службы. Новая лінія разлічана максімальна на 45 мільёнаў цэглы ў год. Для пачатку плануюць выпускаць 30 мільёнаў. Рэнтабельнасць продажу па разліках спецыялістаў складзе каля 17%. Тым часам старшыню віцебскага аблвыканкама у першую чаргу цікавяць рынкі збыту прадукцыі. Не чакаць пакупнікоў для обальскай цэглы, а шукаць их самим – задача для кіраўніцтва прадпрыемства. Данная продукция, она производится и в других регионах, но тем не менее мы должны понимать, мы находимся в более лучших условиях, потому что рядом Россия. И не продать нашу продукцию, ну извините, это значит по меньшей мере это халатность. Другого нельзя сказать. Поэтому мы обязаны произвести, мы должны серьезно поработать над снижением себестоимости, создать конкурентоспособный товар, дабы он легко реализовывался на внешнем рынке. Акрамя таго, новая лінія па вытворчасці обальскай цэглы аўтаматызаваная, таму пэўная частка спецыялістаў завода пасля яе запуску можа застацца без работы. Кіраўнік вобласці прапанаваў выйсці на свабодных плошчах, арганізаваць новую вытворчасць, каб людзі маглі працаваць. Обальскі керамічны прадпрыемства горада ўтваральнае, дапусціць у пасёлку беспрацоўі нельга. На першых парах Мікалай Шаснёў паабяцаў заводу падтрымку. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Шумілінскі раён. У Віцебску адкрыўся сучасны гандлёва-лагістычны цэнтр холдынгу «Беларуская гарбарна-абутковая кампанія «Марка». Для вытворчых кампаній, якія ўваходзяць у склад холдынгу, аб'ект стане адзіным цэнтрам лагістыкі. Праект рэалізаваны ў адпаведнасці з указам прэзідэнта Рэспублікі Беларусь аб мерах па развіцці гарбарна-футравай вытворчасці і вытворчасці абутку. Маштаб лагістычнага цэнтра ацаніла Юлія Устінова. Вялікі чырвона-белы будынак па Бешанковіцкай шашы – гэта першы ў Віцебскай вобласці лагістычны цэнтр такога маштабу. У яго ўкладзены 120 мільярдаў рублёў і 1 год работы ў рамках інвестыцыйнага праекта, стварэнні вытворчых магутнасцяў па выпуску абутку да 5 мільёнаў пар у год і рэканструкцыі футравага камбіната з улікам стварэння холдынгу. Это пример тому вложения инвестиций, так сказать, вот местной компании «Марка» в наш родной город. Это рабочие места, это инвестиции в экономику города, которая, я уверен, вернется, будет окупаема и даст новый виток развития компании «Марка». Дагэтуль аптовыя партнёры прадпрыемства ў холдынгу адгружалі прадукцыю з 3 прадпрыемстваў кампаніі, а цяпер адгрузка ўсяго абутку будзе ажыццяўляцца цэнтралізавана з аднаго склада, што, безумоўна, больш мабільна і зручна для аптовых пакупнікоў, як і размяшчэнне лагістычнага цэнтра ў аддаленасці ад цэнтра горада і ад шчыльнага патоку аўтатранспарту. Плошча склада гатовай прадукцыі 10 тысяч квадратных метраў, дазваляе размясціць больш за 1 мільён пар абутку. На складзе прымяняецца аўтаматызаваная сістэма адраснага захоўвання. На площади 10 тысяч квадратных метров мы можем в любой момент времени знать, в какой именно ячейке что находится, какой артикул находится по складу и, собственно говоря, операционно работать с этой обувью. Это основное преимущество и отличие от программного обеспечения, которое автоматизирует просто склады. Параду адкрыццё гандлёва-лагістычнага цэнтра «Марка» не толькі аптовых кліентаў холдынгу, а і рознічных пакупнікоў. Тут жа размясціўся магазин новага для Віцебскай вобласці фармату «Аутлет». Абяцаюць беларускі шопінг з еўрапейскім размахам. Мне видится успех вот этого логистического центра, он будет. То, что сегодня мы видим даже по тем людям, которые заинтересованы, чтобы, скажем, продукция была, скажем, ниже, они вот сюда приехали, несмотря на то, что, скажем, это немножко, здесь небольшое расстояние, немножко, скажем, оторван от города или от центральных таких, скажем, улиц города. Поэтому здесь я вижу преимущество
так как и для нас, и для предприятий, так и для посетителей данного комплекса. У перспектыве складскі комплекс можа яшчэ больш разрасціся і стаць запатрабаваным як элемент аптовага звяна для тавараў айчыннай абутковай прамысловасці ў цэлым з магчымасцю прадастаўлення паслуг па захоўванні, апрацоўцы і дастаўцы тавараў арганізацыям і прадпрымальнікам. Юлія Устінова, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск. Першая партыя мяса індычкі ад адкрытага акцыянернага таварыства «Птушкафабрыка Гарадок» пастаўлена ў гандлёвую сетку вобласці. Гэта вынік новага напрамку дзейнасці прадпрыемства. Пра сённяшняе і будучае індыкагадоўлі ў матэрыяле Святланы Макаевай. Да правозу птушкі былі падрыхтаваны старыя пляцоўкі ў Хайсах, дзе да гэтага вырошчвалі куранят бройлераў. Першымі новасёламі сталі 15 000 птушанят індычкі, якія прывезлі з Польшы. Потым закупілі яшчэ 12 000. По поручению губернатора Витебской области Николая Николаевича Шерстнева мы в сентябре 2015 года начали заниматься производством мяса индейки. В Белоруссии производится не более 1000 тонн мяса индейки. А мясо индейки – это очень ценный продукт, содержит много белка, витаминов, микро- и макроэлементов. Кроме того, мясо індзейкі гіпоалергенна. Вытворчасцю мяса індыкоў у рэспубліцы дагэтуль займаліся толькі 2 прадпрыемствы. Патрэба ў дыетычнай прадукцыі вялікая. Спецыялісты гарадоцкай птушкафабрыкі падышлі да новага напрамку дзейнасці з поўнай адказнасцю. Ад правільнай тэхналогіі ўтрымання і адкорму залежыць прывагі і якасць мяса індычкі. Данная птица на сегодняшний день 12 недель, это порядка 84 дня. И вырастает самых содержимых где-то порядка до 100-105 дней, а самцов до 140 дней выращиваем. Самки набирают вес где-то порядка 13 килограмм максимально, а самцы до 20 килограмм. Мясо індычкі адрозніваецца выдатнымі смакавымі якасцямі і вельмі цэніцца тым, што пры максімальным утрыманні бялку у ім мала тлушчу і халестэрыну. Таму яно карысна для любога ўзросту. Ад аршанскага мясакансервавага камбіната ўжо прыйшла заяўка на пастаўку амаль 300 тонн мяса ў цэх па вырабу дзіцячага харчавання. Да новага года ў гандлёвую сетку вобласці паступіць каля 20 тонн карыснага мяса. К Новому году мы планируем поставить торговлю около 20 тонн мяса индейки, чтобы жители Витебщины праздновали Новый год уже с нашей качественной и вкусной продукцией. Кіраўніцтва птушкафабрыкі «Гарадок» лічыць новы напрамак дзейнасці перспектыўным. У будучым годзе аб'ёмы дасягнуць да 1000 тонн мяса, а яшчэ праз год павялічыцца ўдвая. Паралельна з гэтым не спыняецца выпуск курыных і перапяліных яек, якія за свой смак і якасць неаднойчы удастойваліся высокіх узнагарод на міжнародных выставах. Святлана Макаева, Александр Прыстаўка, навіны «Гарадок». Дабрачынная акцыя «Нашы дзеці» крочыць па краіне. Нагадаць пра галоўныя чалавечыя каштоўнасці – асноўная задача гэтых мерапрыемстваў, лічыць Александр Шумілін, старшыня Дзяржаўнага камітэта па навуцы і тэхналогіях. У межах акцыі «Нашы дзеці» наведаў Віцебскае кадэцкае вучылішча і ўручыў кадэтам сертыфікат на набыццё камп'ютарнай тэхнікі. Падрабязнасці сустрэчы ў матэрыяле Юліі Устінавай. Віцебскае кадэцкае вучылішча створана ў 2011 годзе на базе Лужаснянскай школы-інтэрната гімназіі для адораных і таленавітых дзяцей. Зараз тут вучацца 260 юнакоў і дзяўчат 8-11 класаў. Акрамя агульнаадукацыйнай праграмы яны атрымліваюць першасныя веды і навыкі, неабходныя для службы ў сілавых структурах. З Дзяржаўным камітэтам па навуцы і тэхналогіях кадэтаў звязваюць даўнія сяброўскія сувязі. Сустрэча з Александром Шуміліным працягвалася больш за гадзіну. Дети интересуются инновациями, потому что будущие ученые, они зарождаются как раз в школе. То есть ученые, в науке можно сегодня, конечно, заработать деньги, но никогда ни один человек не пришел в науку из-за денег. Сегодня идеология. В науку приходят ради интереса. И вот эти детские встречи, когда человек чем-то заинтересовался, вот будущих нобелевских лауреатов надо растить с школы. Старшыня камітэта расказаў старшакласнікам пра апошнія навіны ў сусветнай і айчыннай навуцы, цікавыя гістарычныя факты, актуальныя напрамкі дзейнасці Дзяржаўнага камітэта па навуцы і тэхналогіях, успомніў свае школьныя гады. Кадэты цікавіліся інавацыйнымі распрацоўкамі, задавалі пытанні пра перспектыўныя напрамкі развіцця навукі, пра унікальныя распрацоўкі беларускіх вучоных. Мы узнали, что
Белорусские разработки, исследования и исключительные технологии находятся на одном уровне и даже превосходят по некоторым показателям западные аналоги мировые. Такія сустрэчы гэта яшчэ і магчымасць чыноўнікам пачуць у рэгіёнах ад саміх дзяцей пра іх патрэбы і паспрабаваць дапамагчы, адзначыў Александр Шумілін. Сёлета шэфы падарылі кадэтам сертыфікат на набыццё камп'ютарнай тэхнікі і кнігі. Юлія Устінова, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Да дабрачыннай акцыі «Нашы дзеці» далучаюцца прадпрыемствы і грамадскія арганізацыі, чыноўнікі і прадпрымальнікі. Студэнты Віцебскага медыцынскага універсітэта і Акадэміі ветэрынарнай медыцыны разам з выкладчыкамі вырашылі дапамагчы Віцебскаму абласному спецыялізаванаму дому дзіцяці. На ўласныя сродкі яны набылі для установы медыцынскае абсталяванне. Замест мамы і таты – медыкі і педагогі. Для 100 хлопчыкаў і дзяўчынак Віцебскі абласны спецыялізаваны дом дзіцяці – лячэбна-рэабілітацыйная выхаваўчая установа «Проста дом». Тут пастаянна пражываюць дзеці-сіроты. Сярод іх ёсць малыя з асаблівасцямі развіцця. У паліатыўных палатах дапамагаюць аблегчыць пакуты 10 цяжка хворым дзецям. Наши студенты медицинского университета, они имеют право приходить, они и могут и погладить ребеночка. Для них это очень важно, это поддержка. Естественно, это скрашивает их пребывание. Студэнты-валанцёры з домам дзіцяці сябруюць не першы год. Будучыя ўрачы ведаюць праблемы і патрэбы цяжка хворых дзяцей. Вырашылі дапамагчы. Акцыю па зборы сродкаў пачалі летась падчас фестывалю «Студэнцкая восень». Сёлета да дабрачыннай акцыі «Заўжды выратавальнае дабро» далучылася ветакадэмія. На сабраныя грошы набылі матэрыялы для рамонту памяшкання і неабходнае медыцынскае абсталяванне. Дарэчы, прадаўцы, даведаўшыся, як і для каго яно набываецца, зрабілі істотныя зніжкі. С их помощью собрали достаточно ощутимую сумму денег, и нам этих денег хватило на приобретение кислородного оксигенатора, отсасывателя. Очень ощутимая эта помощь и крайне необходимая нам в данный момент для оказания помощи этим деткам. И, конечно, мы очень благодарны им, очень благодарны медуниверситету. Не засталіся ў баку і выкладчыкі ВДМУ. Набылі для дома дзіцяці 19 ложкаў і матрацы. Я хочу, чтобы мы как-то и не только в рамках проведения фестиваля курировали это учреждение, но и наши специалисты могут оказывать и консультативную помощь. Мы, безусловно, сегодня оговорим и различные другие соглашения и формы нашего сотрудничества. У пераднавагоднія дні стартавала яшчэ адна дабрачынная акцыя «Нашы дзеці». Дапамагчы хлопчыкам і дзяўчынкам з Віцебскага абласнога спецыялізаванага дома дзіцяці можа кожны. Дзіцячыя пажаданні і патрэбы на ёлках жаданняў, якія з 15 снежня будуць стаяць у буйных гандлёвых цэнтрах Віцебска. Зрабіць добрую справу па сілах кожнаму. Юлія Устінова, Дмитрий Котов, Новины, Витебск. И сегодня в студию программы «7 дней» мы пригласили главного врача Витебского областного специализированного дома ребенка Елену Геннадьевну Мизеркину. Добрый день. Добрый день, Ольга. Елена Геннадьевна, с волонтерами-студентами медицинского университета, я так понимаю, вы сотрудничаете не первый год. И сейчас речь идет о новых формах этого сотрудничества. Вот кроме такой благотворительной помощи, в чем это будет выражаться? Но это будет выражаться в расширении медицинской помощи в первую очередь, потому что у нас находятся сложные дети, и с приобретением аппарата искусственной вентиляции легких это будут еще более тяжелые дети, и, соответственно, им нужна медицинская поддержка в первую очередь, и на первых порах нам очень нужны будут консультации профессоров кафедр медицинского университета, детского клинического центра в обязательном порядке, потому что мы от них будем принимать этих тяжелых деток и оказывать им поддержку и медицинскую помощь. Но от студентов медицинского университета, конечно, нам нужна в первую очередь помощь и просто в медицинской поддержке детей, в медицинском уходе, потому что они знают, как это делать, они умеют это делать. И они понимают то, что они делают. Потому что для таких детей в первую очередь это медицинская поддержка. Для всех остальных деток наших это и психологическая поддержка. Там могут справиться студенты других университетов и те же самые клоуны, то есть там, где нужно поддержать и подарить любовь детям. Поэтому рамки сотрудничества нашего расширяются, и я надеюсь, это будет не один год дальнейшего такого сотрудничества. А вам часто помогают неравнодушные люди, и в какой помощи в первую очередь нуждается дом ребенка?
часто помогают, и накануне Нового года мы всегда ощущаем, что люди вспоминают о том, что Новый год — это сказка, это исполнение желаний, и хотят поделиться своим теплом, своим благополучием с нашими детками. И, наверное, уже традиция вот в празднике делиться добром, и это не только новогодние праздники, это и 1 июня, и уже сейчас у нас возникла традиция — это свадьбы. Молодые люди, они пишут пригласительные, что вместо букетов они принимают памперсы, игрушки, сладости. И вот в такой замечательный день бракосочетания приезжают к нам, дарят тепло нашим деткам, сладкие подарки. Детям очень нравится, мы одеваем красивые костюмы, бальные платья и встречаем молодоженов. На сегодняшний день сколько деток и какого возраста воспитываются в доме ребенка? Ну, количество детей у нас постоянно меняется, потому что детки приходят, уходят обратно в семьи, то есть состав нестабильный. В течение этого года у нас поступило 115 детей. Детки разные, детки, нуждающиеся в социальной защите, детки больные, и возраст от 2 недель до 4-летнего возраста. Елена Геннадьевна, социальное сиротство, эта проблема остается острой? И ведь у вас в том числе воспитываются дети, находящиеся в социально опасном положении. Возвращение в родную семью – это редкость, либо родители все же берутся за ум в большинстве случаев? К сожалению, проблема остается еще достаточно острой. И работа по 18-му декрету – это межведомственное сотрудничество. Здесь мы взаимодействуем со всеми ведомствами, и с образованием, и с Министерством внутренних дел. То есть работа проводится колоссальная. Но и мы видим результаты. То есть к нам поступает меньше таких детей, и больше идет процент возвращения в родные семьи. Для многих родителей это является очень серьезным испытанием и толчком задуматься о том, что самое главное в их жизни, и то, что их дети – это самое главное в их жизни. И многие справляются. У нас в течение этого года поступило 60 детей, нуждающихся в государственной защите, 38 ушли обратно в свои родные семьи. Но, к сожалению, это не все. Поэтому сейчас тенденция еще такая, что родители начали бороться за своих детей, и даже тогда, когда проходит лишение родительских прав, многие родители понимают, что вот это конечная точка, дальше идти некуда, и они прикладывают уже на этом этапе все усилия. И я хочу сказать, что это нелегкая задача, очень нелегкая. Это и по временному фактору, и по усилиям родителей. Нужно сделать очень многое, доказать, что они исправились, и они могут отвечать за своих детей. Сегодня в программе «7 дней» мы покажем материал о маленьком мальчике Алёше, вашем воспитаннике, который очень ждет маму и папу. А сколько детей из дома ребенка в уходящем году нашли новую семью? К счастью, это много детей. У нас 36 детей уже ушло на усыновление, 4 ребенка ушло на опеку и 11 детей ушло в приемные семьи. То есть хороший такой показатель. Мы очень радуемся, когда детки находят свою родную семью, потому что счастье ребенка – это именно быть в семье, быть единственным, любимым. Вот то, что нужно Лёше, чтобы он для кого-то стал центром вселенным, самым главным солнышком в своей семье. Мы все желаем Лёше, чтобы он поскорее нашел свою новую семью. Дом ребенка – это лечебное, реабилитационно-воспитательное учреждение. А вот вы лично, Елена Геннадьевна, вы кто больше? Врач, психолог, воспитатель или администратор? Но здесь очень сложно сказать, кто я больше. Любой руководитель, конечно, главный врач уже, он немножко больше администратор, чем врач. Но и особенность нашего учреждения то, что у нас еще много педагогических моментов. И приходится работать и психологом, потому что это работа и с усыновителями, и с родителями детей-инвалидов. То есть психологическое образование тоже оно очень нужно. Спасибо вам. Я напомню, сегодня в студии программы «7 дней» на детскую тему мы говорили с главным врачом Витебского областного специализированного дома ребенка Еленой Геннадьевной Мизеркиной. Спасибо вам.
Амаль 1000 сем'яў у Віцебскай вобласці атрымалі ад дзяржавы сямейны капітал. Яго агульная сума склала каля 17 мільярдаў. Якія сем'і атрымліваюць капітал і ці ўсім хапае 6 месяцаў, каб падаць дакументы, раскажа Віктор Праліч. Віцеблянка Кацярына 10 месяцаў таму з нараджэннем трэцяга сына ўлада атрымала не толькі статус шматдзетнай маці, але і законнае права на сямейны капітал. З падачы дакументу старалася не адцягваць, справа сур'ёзная. Ды і сума, якую пераводзіць дзяржава на рахунак, даволі вялікая – $10 000 США. Приятно, что о нас государство думает, как-то стимулирует этот процесс рождаемости. Есть стимул жить еще 18 лет, а там еще и больше. Конечно, будем ждать, будем пользоваться, если понадобится к 18 годам. На сённяшні дзень у Камітэт па працы, занятасці і сацыяльнай абароне падалі заявы на сямейны капітал больш за 900 чалавек. Дзіцячы бум ахапіў Аршанскі раён, Новаполацкі, Першамайскі раён Віцебска. Эксперты раяць не спазняцца з падачай заяў, бо сям'я рызыкуе выпасці з абоймы прэтэндэнтаў на капітал. Такую поддержку государства имеют граждане Республики Беларусь при рождении, усыновлении третьего и последующих детей, родившихся в период с 1 января 2015 года по 31 декабря 2019 года. Право на обращение за назначением семейного капитала может быть реализовано в течение 6 месяцев со дня рождения ребенка. Программа падтрымкі шматдзетных сем'яў разлічана на 5 год. Патраціць сродкі згодна з заканадаўствам можна будзе толькі на адукацыю, паляпшэнне жыллёвых умоў, медыцынскае абслугоўванне. Прычым усё гэта у беларускіх установах. Для сям'і нараджэнне дзіцяці – гэта радасць і шчасце, а для дзяржавы падтрымка сем'яў з дзецьмі – гэта прыярытэт і гарантыя нацыянальнай бяспекі. Дарэчы, канцэпцыя новай праграмы дэмаграфічнай бяспекі ўжо распрацавана. Віктор Праліч, Леонід Табол і Кірыл Кайсберг. Навіны Віцебск. Чарговы прыём грамадзян па асабістых пытаннях старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў правёў у Обалі Шумелінскага раёна. Такія сустрэчы ў раёнах, як і прамыя тэлефонныя лініі для кіраўніцтва вобласці, звычайная практыка. Магчымасць не толькі дапамагчы людзям вырашыць праблемы, але і даць аб'ектыўную адзнаку рабоце мясцовых уладаў. З чым прыйшлі да губернатара ў Обалі, даведалася наша здымачная група. У гарадскім пасёлку Обаль 2500 жыхароў, нямала сем'яў з маленькімі дзецьмі, працуюць дзіцячы садок і школа. А вось з гандлёвым абслугоўваннем ёсць праблемы. За прамысловымі таварамі мясцовым жыхарам даводзіцца ездзіць у райцэнтр, а гэта без малога 20 километров. Закрывали все полностью магазины. Внутри, на втором этаже очень большое здание. Там были промтовары, там были обои, клей, все, что для дома, все, что мы могли купить мебель. Сейчас этого ничего нет. Мы ездим в города за этим. За гвоздями, за теми, за все. За цементом даже. Мы едем в город. На працягу года ў пасёлку закрыліся 2 магазины прамысловых тавараў раённай спажыўкааперацыі і 2 кафе. Двухпавярховы будынак у цэнтры напалову пустуе. У аддзеле прадуктаў усяго некалькі паліц з бытавой хіміяй і гаспадарчымі таварамі. Выбор бедны. Все продавалось. И бытовая техника, и вся промышленная. А сейчас здесь нет возможности, да, разместить? Нет. Маці двоих дзяцей Анастасія Любіч у чарговы раз выходзіць адсюль з пустымі рукамі. Зноў прыйдзецца ехаць у шоп-тур у Шуміліна. Але спачатку праблему вырашае агучыць на асабістым прыёме ў губернатара. Тут усплываюць новыя падрабязнасці. Работа магазинаў і кафе упираецца ў фінансавае пытанне. Объекты общественного питания, которые находятся в системе райком, они были закрыты именно по причине нерентабельной работы. Работало сначала кафе на 64 посадочных места, оно закрылось первым еще в апреле 2014 года. Для того, чтобы возобновить работу, то там нужно делать ремонт крыши и все остальные ремонтные работы на сумму не менее чем $500 000. Мікалай Шарснёў заклікае мясцовыя ўлады разабрацца і даць зялёнае святло для адкрыцця кафе і магазинаў індывідуальным прадпрымальнікам. Наступны візіцёр Віктор Тітоў занепакоены якасцю пітной вады ў Обалі. Адкрытым застаецца пытанне будаўніцтва станцыі абезжалезвання. У праграму «Чистая вода» пасёлак пакуль не трапіў, а сродкаў у раённым бюджэце недастаткова. Мы строили станцию обезжалезвания по мере, так сказать, наличие железа. Здесь 1 год было там даже меньше норматива, 0,3. В Витебской области очень много поселков, там где количество железа 7-8, значит, единиц.
при норме 0,3. И мы потому и шли от, так сказать, больших показателей к малым. Проект «Станция обезжалезвания» будет готова ў наступным годзе, а яе будаўніцтва запланавана на 2017. До гэтага часу мясцовым жыхарам давядзецца запасацца фільтрамі для вады. І гэта не самая вялікая праблема. Начальник цеха номер 1 Обольскага керамічнага завода на прыём да губернатара прыйшоў ад імя сваіх падначаленых, а гэта амаль 100 чалавек, 2/3 з іх жанчыны. Пасля мадэрнізацыі вытворчасці і пераходу на выпуск новай прадукцыі яны могуць аказацца без працы. Цех састарэў і маральна, і фізічна. Ён як машына часу ў 60-е гады минулага стагоддзя. Тут і сёння ўсё робяць уручную. За смену, за 8 часов женщины своими руками обрабатывают от 14 до 22 тонн кирпича, каждая женщина. И для того, чтобы мы работали, необходима модернизация. Кіраўнік вобласці не бачыць сэнсу ў тым, каб працягваць вытворчасць нерэнтабельнай прадукцыі, але і грошай на модернізацыю першага цеха няма. Не закончена модернизация основного производства. Нет гарантии, что вы реализуете всю продукцию вовремя, что продукция будет спросом пользоваться на рынке. Пожалуйста, делайте модернизацию первого цеха. За какие деньги? Кто вас прокредитует? Горадаўтваральнае прадпрыемства павінна працаваць рэнтабельна і нават калі спатрэбіцца аптымізацыя кадраў, старшыня аблвыканкама паабяцаў, людзі без работы не застануцца. У крайнім выпадку ў сельскай гаспадарцы працоўныя рукі патрэбныя заўсёды. Вольга Шмаргун, Леонид Табула, навіны, Шумілінскі раён. Прыём па асабістых пытаннях на гэтым тыдні правёў міністр спорту і турызму Рэспублікі Беларусь Александр Шамко. Яго рабочая паездка на Віцебшчыну атрымалася насычанай. Міністр сустрэўся са старшынёй віцебскага аблвыканкама Мікалаем Шарснёвым. Яны абмеркавалі шэраг пытанняў: падрыхтоўку рэзерву нацыянальных зборных, развіццё матэрыяльна-тэхнічнай базы спартыўных устаноў і выступленне вядучых спартсменаў напярэдадні летніх алімпійскіх гульняў у Рыа-де-Жанейра. Многие представители национальных команд сегодня имеют хороший результат, отобрались на участие в Олимпийских играх. Поэтому вот сегодня произошла встреча с губернатором, где мы обсуждали вопрос оказания помощи подготовки национальной команды, вот в частности национальной команды по прыжкам на батуте, консолидация бюджетов государственных, общественных организаций и Национального олимпийского комитета. Она будет способствовать тому, чтобы и подрастал резерв. Мы этому вниманию сегодня уделяем большое внимание. Ну и, безусловно, те ребята, которые уже подросли, которые являются сегодня членами сборной национальной команды по различным видам спорта нашей республики, им были созданы достойные условия. Падчас асабістага прыёму грамадзян міністр спорту Александр Шамко выслухаў заўвагі і прапановы ў розных сферах спартыўнай дзейнасці. Як спорту высокіх дасягненняў, так і рэабілітацыі людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Хотелось бы заострить вопрос в том плане, чтобы, в принципе, городская организация хочет выступить с инициативой, наверное, о создании спортивного клуба для инвалидов. Те люди, которые прошли такой долгий путь и получили инвалидность, они не должны быть за бортом. Пасля асабістага прыёму грамадзян міністр спорту наведаў аддзяленне скачкоў на батуце спартыўнай дзіцяча-юнацкай школы алімпійскага рэзерву нумар 1 абласнога цэнтра, дзе азнаёміўся з умовамі падрыхтоўкі вядучых батутыстаў да ўдзелу ў алімпіядзе. Вёска Копці, што ў Віцебскім раёне пад пагрозай забруджвання. Міні-палігон, які месціцца ў паўкіламетрах ад жылых дамоў, разрастаецца з вялікай хуткасцю. Жыхары імкнуцца дастукацца да мясцовых органаў улады з просьбай аб ліквідацыі сметніка. Аднак пакуль безвынікова. У сітуацыі разбіралася наш корэспандэнт Інна Кірыенкава. Вось ужо другі год жыхары вёскі Копці б'юць трывогу. Гавораць, калі раней на гэты міні-палігон звозілі смецце толькі з адной вёскі, то зараз аж з 20 населеных пунктаў Віцебскага раёна. Штогод тут складзіруюць да 1000 кубічных метраў адходаў. Месцічы здзіўляюцца, як можна было выдзеліць участак пад міні-палігон у некалькіх сотнях метрах ад жылых дамоў. Почему в городе так не разрешается? И пусть возят. Дело в том, что на мини-полигон не разрешается захоранивать опасные отходы.
На городской полигон захораниваются опасные отходы. Груды смецця растуць з кожным годам. Побач рэчка, свідравіна. Занепакоенасць месцічаў падзяляюць і эколагі. Не раз ім даводзілася прыцягваць да адказнасці кіраўніцтва мясцовай жыллёва-камунальнай гаспадаркі за размяшчэнне адходаў, забруджванне воды и поветра. В 2014 году этот полигон горел. Дышать вообще, воздуха не было вообще. Была такая загазованность, его тушили несколько дней, потушить не могли, потому что там, сказали, были залежи торфа. И летом, когда жара, здесь поселок такой большой, дышать невозможно, идет отсюда вот запах. В санитарной нормы выдерживаются расстояние разрывы до реки, там 800 метров, до населенных пунктов 500 метров, до той же скважины 500 метров. Здесь все это в норме, но вы же видите, полигон уже старый, он давно эксплуатируется. С большинства населенных пунктов сюда все это привозится. Конечно, объемы стали расти образовавшихся этих отходов, и складирование их, и системы, и сбора, хотя, актуальный вопрос люди подняли, действительно. Тым не менш, гэты міні-палігон мясцовыя ўлады пакуль не закрываюць, бо новы яшчэ не пабудавалі, хоць праект гатовы даўно. Праблема ў адсутнасці фінансавання. В настоящее время полигон не планируется к закрытию до момента постройки городского полигона вблизи населенного пункта Косачи. Резерв мощности позволяет эксплуатировать данный полигон порядка 18-20 лет. То есть это около 6 тысяч тонн отходов может быть захоронено на данном полигоне. Няма сродкаў і на будаўніцтва станцыі абезжалезвання ў вёсцы Копці. Людзі даўно скардзяцца на якасць пітной воды. Железо превышает раза в 3, мутность в 10 раз, запах, привкус в 2 раза. Вот такую воду, конечно, пить невозможно. Строительство не начиналось, только вырыли там котлован какой-то и все, больше ничего. Неякасная вода – гэта праблема большасці населеных пунктаў Віцебскага района. На жаль, часта з-за нядбайнасці кіраўнікоў на месцах праблемы людзей не вырашаюцца своечасова. Чаму было не паклапаціцца пра гэта загадзя? Інна Кірыенкова, Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебскі район. А вось у абласным цэнтры з экалогіяй па ўсім відаць добра. У цэнтры Віцебска на зімоўку асталявалася чарада дзікіх качак. Бліз шматпавярховак па Маскоўскім праспекце ў Яры жывуць каля 60 крыжанак. Назіраць за птушкамі можна нават не выходзячы на вуліцу. Яны ходзяць прама пад вокнамі. У пошуках ежы даследуюць газоны і дзіцячую пляцоўку. Фатаграфіі, на якіх качкі абляпілі пясочніцу, актыўна абмяркоўваюцца ў сацыяльных сетках. Крыжанкі з даверам адносяцца да чалавека. Не палохаюцца гука аўтамабіля, толькі хаваюцца пры з'яўленні зграі варон. Бацькі з маленькімі дзецьмі часта наведваюцца да птушак і абавязкова нясуць з сабой хлеб. Зимой, вот когда начинает выпадать снег, они поднимаются сюда, кормим их. Вот летом как-то вот особо не наблюдаем, потому что, наверное, они, может быть, куда-то улетают. Во всех крупных городах, не только Беларуси, России, Западной Европы, много лет уже существуют городские популяции. У нас больше 1000 их, если брать все водоемы, очистные сооружения. И это такая группа, которая экологически адаптировалась жить в этих условиях. И у нас здесь гнезда были найдены даже на деревьях, на крышах гнездятся. Крыжанкі шырока распаўсюджаны ў паўночным паўшар'і. Па законах прыроды дзікія качкі, як і іншыя віды вадаплаваючых, павінны адлятаць на зіму на поўдзень. Аднак цёплыя зімы і лагодныя адносіны гараджан да птушак садзейнічаюць таму, што пералётны інстынкт у іх губляецца. Крыжанкі сталі сапраўдным упрыгожаннем гарадскіх сажалак і рэк. Аднак дзікія птушкі і жывёлы побач з чалавекам не заўжды добра. Ва Ўшацкім раёне зафіксаваны выпадак шаленства дзікай жывёлы. Першы з 2012 года. У вёсцы Кляпцы аб'яўлены каранцін. Строгія меры бяспекі прынятыя пасля таго, як тут пабываў шалёны янот. У адным выпадку ён пакусаў 2 жанчын, а ў другім на яго напаў дамашні сабака. Падрабязнасці ў нашым матэрыяле. Нязванага гостя жыхар вёскі Кляпцы Вячаслаў Жаваранак выявіў на падворку ў будцы. Замест сабакі Грома там сядзеў янот. Звер не спалохаўся чалавека і не збіраўся пакідаць прытулак. Я тогда пошел по будке, постукал, не выходит этот янот. Ну, потом взял, перевернул эту будку, перевернул, он выскочил, собака сразу его за шею
и начнут расти. Адразу за вёскай пачынаецца лес. З'яўленне дзікага звера паблізу чалавечага жылля прыкмета дрэнная. Таму гаспадар адразу патэлефанаваў у раённую санэпідслужбу. Лабараторнае даследаванне паказала, што жывёла хворая на шаленства. І хоць кантакту з чалавекам удалося пазбегнуць, сабака Гром мог стаць ахвярай небяспечнага віруса. Зараз чацвераногі праходзіць курс лячэння. Усім домашнім жывёлам зроблены прышчэпкі. За імі установлены строгі ветэрынарны нагляд. Спецыялісты праводзяць падворны абход, тлумачаць людям, як застерагчыся от шаленства. С 2012 года у нас не было случаев подтвержденного лабораторного бешенства. Буквально за последние дни у нас 4 факта захода диких животных в населенные пункты. Это связано с тем, что енотовидная собака в связи с аномально теплой погодой не впадает в спячку и идет на населенный пункт в поисках питания. Яшчэ один янот хаваўся ў пуні побач з домам Людмілы Сушчэўскай у вёсцы Глыбачка. Звярка зноў-таки знайшоў сабака. Такой маленький, как котик такой, да, типа и красивенький такой, лежит скрученный такой, аккуратненький, спит. Ну, думаю, ладно. Ну и причина, что первый, как бы я так это, что он голоден, наверное. Людмила с дочкой вырашылі прытуліць прыгожага звярка, сталі лавіць яго, і калі б не пальчаткі на руках у абедзвюх жанчын, укусы жывёлы былі б куды больш сур'ёзнымі. Она меня как бы не укусила, а просто как бы прищемила, наверное. У нас 6 прививок, аж до 26 февраля. Ці быў янот хворы на шаленство, пакуль лабараторна не ўстаноўлена. Аднак такія паводзіны жанчын спецыялісты называюць неразумнымі, паколькі вірус шаленства для чалавека небяспечны. Более опасно это покусы в области лица или кисти рук. Человек, если не получит прививку, то он 100% гарантия, что он погибнет. Такі выпадак быў зарэгістраваны 10 гадоў таму ў Сенінскім раёне. З таго часу фактаў шаленства сярод людзей у вобласці не было. У разы скарацілася захворванне і сярод жывёл, у многім дзякуючы вакцинации. Разбрасывание приманок с вакциной очень эффективно способствует тому, что бешенство уменьшается. И вот за эти 4 года 2 раза в год проводилась вакцинация в дикой природе в 15 районах Витебской области, и это дало свой положительный результат. І калі ў 2011 годзе ў вобласці былі зарэгістраваны 169 выпадкаў шаленства жывёл, то ў бягучым толькі 23. Інна Кірыенкова, Вольга Маслоўская, Александр Петровецкі, навіны Ушацкі раён. У Віцебску спынена дзейнасць злачыннай групоўкі, якая праз інтэрнэт ад імя праваахоўнікаў збірала штрафы за прагляд відэа 18+. Арганізатары махлярскай кіберсеткі грамадзянін Расіі і 2 жыхароў Віцебскай вобласці. Адзін з іх пэўны час вучыўся на IT-спецыяліста. Ён у якасці лідара групы і распрацаваў шкодны вірус, які стаў асновай крымінальнай схемы. Пользователь сети интернет, переходя по рекламной ссылке, попадал на сайт злоумышленников, после чего на компьютере потерпевшего появлялось требование от имени Министерства внутренних дел Республики Беларусь о переводе денежных средств в счет уплаты за административное правонарушение, за просмотр якобы сайтов, содержащих порнографию. В сумме, как правило, 500, 600, 650 тысяч белорусских рублей, суммы были разные. Дан срок для уплаты штрафа. Денежные средства вы должны перевести на такой-то номер телефона. Зараз адзін з удзельнікаў злачыннай групоўкі затрыманы, іншыя знаходзяцца ў вышуку. У практыцы віцебскіх праваахоўнікаў гэта першы выпадак раскрыцця настолькі буйнога кіберзлачынства. Ахвярамі камп'ютарных махляроў за адзін толькі месяц сталі больш за 200 грамадзян Беларусі. Агульная сума выкрадзеных грошай як мінімум 150 мільёнаў рублёў. Цяпер інтэрнэт-злачынцам пагражае адказнасць адразу па некалькіх артыкулах крымінальнага кодексу за камп'ютарны сабатаж, крадзеж з выкарыстаннем камп'ютарнай тэхнікі і распаўсюджванне шкоднага праграмнага забеспячэння. Бойка і абраза па нацыянальнай прыкмеце абярнуліся для віцебскага хлопца вялікім штрафам. Малады чалавек распусціў кулакі ў рэстаране і пры гэтым абразіў сваіх апанентаў, прадстаўнікоў адной з дзяржаў Закаўказзя. Судовае пасяджэнне было выязным, але скончылася прысудам не толькі хулігану. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Ён ударыў першым без відавочных на тое прычын. Справа адбывалася ў канцы кастрычніка ў адным з рэстаранаў Віцебска. Малады чалавек запрасіў туды сяброўку. Крыху выпіў і звярнуў увагу на 2 хлопцаў за суседнім столікам. Паўднёвыя госці яму чымсьці не спадабаліся. Просто что как бы смотрели, вот и меня вот это вот зацепило, что просто у нас взгляды совпадались, как бы. То есть вас зацепило то, что 2 парня смотрят на вас?
Ну, не только на меня, но и девушка. Далей у ход пайшлі кулакі. Бойка была доўгай і скончылася крымінальнай справай. Телесные повреждения, не повлекшие за собой кратковременного расстройства здоровья. То есть это были всего лишь ссадины, синяки, однако дело в том, что их было причинено значительное количество, от не менее 11 травмирующих воздействий. Акрамя таго, малады чалавек абразіў сваіх апанентаў па нацыянальнай прыкмеце, а гэта магло абярнуцца для яго зусім іншым артыкулам крымінальнага кодексу – распальванне міжнацыянальнай варожасці, намнога сур'ёзней, чым проста хуліганства. Аднак суд вырашыў, што хлопец не меў гэтага на мэце і прысудзіў яму штраф больш чым у 14 мільёнаў. Как правило, данные дела всегда стоят на особом контроле. Всегда отношение правоохранительных органов очень достаточно серьезное к этому вопросу. И в основном мы, конечно же, стараемся спрофилактировать данный вид преступления. Работаем совместно с иными службами органов внутренних дел, как патрульно-постовая служба, милиция, участковые инспектора. Судовое пасяджэнне зрабілі выязным і запрасілі на яго работнікаў завода, на якім працуе хуліган. Хтосьці з таварышаў вырашыў падтрымаць хлопца, быццам бы выпіў, учыніў бойку. Што ў гэтым страшнага? Спрэчка з суддзёй абярнулася адміністрацыйнай справай. На добраахвотнага адваката склалі пратакол за непавагу да суда. Цяпер і яму пагражае штраф да 3,5 мільёнаў або нават адміністрацыйны арышт. Выпадак беспрэцэдэнтны, такога ў судовай практыцы Віцебска яшчэ не было. А галоўныя героі гэтай гісторыі пасля суда памірыліся і нават паціснулі адзін аднаму рукі. Вольга Шмаргун, Дмітрый Котаў, навіны, Віцебск. На гэтым тыдні ў Віцебску святкавалі 80-годдзе ўтварэння беларускага фізкультурна-спартыўнага таварыства прафсаюзаў. Заслужаныя ветэраны, славутыя чынныя спартсмены і маладое пакаленне выхаванцаў прафсаюзнай школы сабраліся, каб падвесці вынікі выступленняў у 2015 годзе. Абмеркаваць, як ідзе рэканструкцыя аб'ектаў і мадэрнізацыя матэрыяльна-тэхнічнай базы спартыўных устаноў. І самае прыемнае – узнагародзіць лепшых трэнераў і спартсменаў. На працягу апошніх гадоў Віцебскі абласны спортклуб лідзіруе па падрыхтоўцы атлетаў, якія паспяхова выступаюць на буйных міжнародных стартах. Сёлета яны заваявалі на чэмпіянатах свету і Еўропы 34 ўзнагароды. У спісах нацыянальных зборных амаль 50 выхаванцаў прафсаюзнай школы. Мы к этому мероприятию подошли достойно. У нас достаточно много успехов. Мы, конечно, работаем в общей структуре спортивной отрасли Витебской области, но наша доля весьма весомая, почти половина медального зачета. Может, чуть меньше, может, не скромно, но достаточно весомая доля. Поэтому в этом плане мы чувствуем себя успешными на спортивной ниве. В этом году у нас было первенство мира в Таиланде по таиландскому боксу. Мы посылали двух наших ведущих юниоров. Это Кваш Даниил и Корсак Владислав. И оба стали победителями первенства мира в Таиланде, в городе Бангкок. Также очень серьезная победа – это чемпионат мира по кикбоксингу был в городе Белград, Сербия. И мой сын, мастер спорта международного класса Андрей Хоминок, он занял первое место, стал чемпионом мира весовой категории до 67 килограмм. Прадстаўнікі абласнога спартыўнага клуба прафсаюзаў пакажуць свой прафесіяналізм на спаборніцтвах і турнірах, якія пройдуць у рамках тыдня прафсаюзнага спорту ва ўсіх рэгіёнах Рэспублікі Беларусь. А вось віцебскія батутысты свой высокі прафесіяналізм ужо даказалі, прычым на міжнароднай арэне. У Віцебскім абласным выканаўчым камітэце на гэтым тыдні ўшанавалі членаў зборнай каманды Рэспублікі Беларусь па скачках на батуце. Віцебскія спартсмены складаюць касцяк нацыянальнай зборнай і на апошнім чэмпіянаце свету ў Даніі заваявалі 10 медалёў рознай вартасці і 2 ліцэнзіі на ўдзел у алімпійскіх гульнях у Рыа-дэ-Жанэйра. Лідар каманды віцяблянін Уладзіслаў Ганчароў заваяваў другое месца ў індывідуальных скачках. Яшчэ адно серабро наш зямляк выйграў у сінхронных практыкаваннях з Мікалаем Казаком. Аналагічны вынік паказала і Ганна Гарчанок, якая ў пары з Таццянай Пятрэняй заняла другое месца на п'едэстале. Таксама ўладальнікамі сярэбраных і бронзавых медалёў у камандных спаборніцтвах сталі Марыя Лонь, Паліна Бадыгіна і Олег Рабцаў. На ўрачыстым прыёме намеснік старшыні Віцебскага аблвыканкама Уладзімір Цярэнціў падкрэсліў, што ўлады працуюць са спартсменамі ў шчыльным контакте, ведаюць праблемы атлетаў і, што важна, на 100% выконваюць дадзеныя абяцанні.
И то, что обещали спортсмены, это очень важно. И то, что обещала сегодня областная исполнительная власть, а областной спорткомитет, это все сделано. И в плане морального поощрения, и в плане закупки оборудования, и в плане материального вознаграждения. Все, что было обещано, все в течение 2015 года исполнялось. Конечно, можно сказать о наших спортсменах замечательно, молодцы. 2 именные лицензии, которые уже получены на игры в Рио-де-Жанейро. Ну и, конечно, опять россыпь медалей, как на чемпионате мира, на чемпионате Европы, так и на первых европейских играх в Бату. Ну, честно говоря, не рассчитывал я на серебро, потому что после подхода уже слез, думал, что не получу такую высокую оценку, как русский гимнаст. Но за счет высоты и сложности набралась оценка весьма неплохая, и чувства просто переполнили меня. Олимпиада уже совсем скоро, полгода осталось всего. Осталось только отточить свою программу, совершенствовать и в бой. Спачываць на лаўрах у нашых землякоў часу не застаецца. Праз паўгода наступяць самыя галоўныя спаборніцтвы ў іх прафесійнай кар'еры. А таму бліжэйшыя планы ў віцяблян падрыхтаваць максімальна складаныя праграмы да выступлення на алімпійскіх гульнях у Рыё-дэ-Жанейра. Хакей, скачкі на батуце, барацьба, кікбоксінг і таэквандо. Нягледзячы на апошні месяц года, спартыўная афіша па-ранейшаму радуе балельшчыкаў. Самыя відовішчныя і захапляльныя спаборніцтвы, як кажуць, пакінулі на салодкае. Што дзе і калі можна ўбачыць, у кароткім анонсе раскажа мой калега Сергей Мисурагин. Вітаю цябе, Сергей. Прывітанне, Ольга. Напрыканцы года спецыялісты, трэнеры і спартсмены падводзяць вынікі, а таму цана кожнага заваяванага ачка узрастае ўдвая. Выступаць прыходзіцца на грані магчымасцяў, а гэта заўсёды даспадобы гледачам. Пачну агляд з чэмпіянату Беларусі па хакеі, дзе каманды Віцебскай вобласці вядуць барацьбу за выхад у плэй-офф розыгрышу. У чацвер 28 снежня у так званы рэзервовы дзень у чэмпіянаце Беларусі адбудзецца адзін паядынак. «Хімік-СКА» на сваёй арэне прыме хакейны клуб «Магілёў». Дагэтуль новапалчане узялі верх у 2 паядынках з Віцебскам і замацаваліся на 8-м радку турнірнай табліцы. Пакуль гэта месца гарантуе выхад у плэй-офф, і каб яго ўтрымаць, трэба гуляць на перамогу. Пачатак гульні ў 19 гадзін. А праз 2 дні магілёўчане наведаюцца ў госці да каманды абласнога цэнтра. Віцебску ачкі таксама неабходны, бо пасля 2 няўдач мядзведзі апусціліся на 10-й радок. Адставанне ад зоны плэй-офф складае 9 балаў. Таксама ў суботу «Хімік-СКА» на сваёй арэне прыме Брэст. Апашны спартыўны тыдзень у вобласці адкрыты рэспубліканскія спаборніцтвы па скачках на батуце «Славянскія гульні». Яны ладзяцца раз у 2 гады і збіраюць мацнейшых атлетаў з краін былога СССР. На гэты раз удзел у прадстаўнічым форуме пацвердзілі спартсмены з Расіі, краін Балты і Беларусі. Не выключана, што ў спаборніцтвах прымуць удзел і славутыя віцебскія скакуны Уладзіслаў Ганчароў, Ганна Гарчанок і Мікалай Казак, якія ўдала выступілі на апошнім чэмпіянаце свету. Не застануцца без відовішча і аматары ўсходніх адзінаборстваў. 26 снежня ў суботу ў зале імя алімпійскага чэмпіёна Вячаслава Яноўскага пройдзе кубак вобласці па кікбоксінгу. Арганізатары плануюць сабраць у Віцебску вядучых спартсменаў, удзельнікаў чэмпіянатаў свету і Еўропы. А мясцовыя таэквандысты на традыцыйным навагоднім свяце падвядуць вынікі мінулага сезона. Тэатралізаванае прадстаўленне пад назвай «Чароўны Новы год ці вандроўка ў Нетландыю» адбудзецца 26 снежня ў спорткомплексе ЦСКА. І на гэтым, Вольга, у мяне сёння уся інфармацыя. Дзякуй, Сергей. Такім будзе Віцебск спартыўны ў наступныя 7 дзён, а мы працягваем. Навагоднія святы не за гарамі, а вельмі хутка ў Віцебску можна будзе набыць галоўны атрыбут навагодняе дрэва. Ёлачныя базары раскінуцца на 6 пляцоўках горада. Для жыхароў абласнога цэнтра падрыхтаваны каля 6 000 дрэў. Усё пра зялёную прыгажуню ведае наш карэспандэнт Вікторыя Целябкова. Одна з самых старажытных хвой у краіне расце каля вёскі Бібераўка. Ёй прыблізна 250-300 гадоў. Старажыла мае назву ведзьміна лапа, якую яна атрымала за незвычайнай формы. А таксама ў народзе ёсць паданне, што да гэтай хвоі прыходзіць прагнаная з Бібераўкі вядзьмарка. У легенду ўжо мала хто верыць, але мясцовыя жыхары ганарацца сваёй зялёнай прыгажунняй, як помнікам прыроды. Таму вырашылі размясціць на ёй шыльду «Ахоўваецца народам». Вельмі незвычайны аб'ект батанічны, таму што это самая вялікая хвоя на Беларусі. Як дрэва-матачнік, таму што шышкі, якія бяруцца з яе, утрымліваюць вельмі важны генетычны код. Гэта дрэва, якое высокамастацкі элемент ландшафту. Яно высокае, вялікае, і любой аб'ект, пра якой ёсць паданне, ён уже варты таго, каб взяць яго пад ахову.
У нашай вобласці ёсць шмат цікавых іглічных. У Лужаснянскім кадэцкім вучылішчы нават расце блакітная елка, пасаджаная прэзідэнтам Александром Лукашэнкам. Але пад аховай знаходзяцца і ўсе іглічныя дрэвы. Зараз праводзіцца шэраг мерапрыемстваў па прадухіленні незаконнай высечкі. За незаконную порубку одного новогоднего дерева Кодексом административных правонарушений предусмотрено штраф от 5 до 25 базовых величин. И за каждое новогоднее дерево предусмотрен штраф в размере одной базовой величины, независимо от того. То есть штраф по статье будет в любом случае, и будет штраф за каждое незаконно добытое новогоднее дерево. Таму, калі вы вырашылі набыць галоўны навагодні атрыбут, то трэба адправіцца на ёлачныя базары ці звярнуцца ў лясніцтва. Традиционно это Южный рынок, Смоленский рынок, Полоцкий рынок. Также организована торговая точка возле лесхоза Мира 44. Организована торговая точка в микрорайоне Билево и поселок Тарный. На сегодняшний день цена уже установлена на новогодние деревья. Значит, до метра новогоднее дерево будет стоить 80 тысяч, от метра до 2 будет стоить 100 тысяч и от 2 до 3 – 130 тысяч. Пачатак продажу елак 19 снежня, а шырока продаж навагодніх прыгажунь разгорнецца з аўторка. Вікторія Теляпкова, Кирилл Кайсберг, навіны Витебск. Якая ёлка без Деда Мороза? Напярэдадні навагодніх святаў абласны цэнтр абляцела чутка, што ранішнікі ў дзіцячых садках могуць проста не адбыцца. У якасці аргументаў усхваляваныя бацькі казалі, што існуе нейкая забарона, каб запрасіць на свята Деда Мороза. Іншымі словамі, выклікаць на ёлку прафесійнага артыста з агенцтва цяпер нельга. Наш корэспандэнт Сергей Мисурагін, бацька двух хлапчукоў, правёў уласнае расследаванне, каб развеяць усе сумненні наконт правядзення новогодних ранішнікаў. Новый год – яскравое и веселое свято, якое с нетерпением чакают и дети, и дорослые. Новый год приходит до нас разом с прыгажуней, елкой, Дедом Морозом и Снегуркой, віншаваннями, подарунками и карнавалами. Першими казачные герои наведывают самых маленьких на новогодних ранішніках у дзіцячых садках. Бацькі загадзя рыхтуюцца до святочнага прадстаўлення, шукаюць костюмы и подарунки, и самое главное – запрашаюць на свято Деда Мороза. Але сёлета Витебска абляцела чутка, что теперь рабіць гэта нельга. Все утренники в детских дошкольных учреждениях, праздники новогодние, они состоятся. Графики уже утверждены. У далейшай размове Ігор Кірутенка канчаткова праясніў сітуацыю. Хваляванні бацькоў дарэмныя. Ніхто запрашаць на навагоднія ранішнікі прадстаўнікоў прыватных арганізацый не забараняе. Толькі зараз, каб заказаць Деда Мороза, трэба узгадніць гэта пытанне з кіраўніцтвам сада і бацькоўскім камітэтам. Обычно в дошкольных учреждениях, как и в школах, организуются собственными силами. Если хотят пригласить кого-то со стороны, пожалуйста, вместе родительские комитеты, вместе с попечительскими советами, вместе с руководителями учреждения определяют по суммам, по датам проведения все это. Но утренники должны быть, потому что это праздник, самый главный праздник в году. А тым часам у дзіцячых садках Витебска поўным ходам ідуць прыгатаванні да сустрэчы Новага года. Дзеці разучваюць песні і танцы, майструюць навагоднія цацкі і упрыгожваюць ёлкі. Ёлка, бусы, мишура, Дед Мороз придет, ура! Расскажу ему стишок, даст он мне конфет мешок, и Снегурочка придет, сказку ангел принесет. Праздники однозначно состоятся с участием, конечно же, самых любимых персонажей Деда Мороза и Снегурочки. Это решается совместно с родительским активом дошкольного учреждения, с попечительским советом, но однозначно я могу сказать, что это будет профессионал в высоком смысле этого слова, именно настоящий Дед Мороз. Як бачым, падстаў для хваляванняў няма. Бацькі ўправе зрабіць свой выбар, запрасіць на свята прафесіянала ці абысціся сіламі аматара. Каму што даспадобы. Галоўнае зрабіць гэта правільна, не парушаючы заканадаўства. Сергей Мисурагін, Леонид Табола, навіны Витебска. Напярэдадні Новага года здараюцца цуды і збываюцца мары. У гэта вераць дзеці, а кожны дарослы пры жаданні можа стаць добрым чараўніком і ажыццявіць чыюсьці сціплую ці нават самую важную мару. З маленькім хлопчыкам Алёшам, які зараз жыве ў Віцебскім абласным спецыялізаваным доме дзіцяці і чакае свайго добрага чараўніка, пазнаёмілася Юлія Устінова.
Знаёмцеся, гэта сімпатычны каравокі хлапчук Алексей. Ён жыве ў доме дзіцяці з самага нараджэння. Актыўны і жвавы. Адразу не заўважыш, што ў Алёшы прыроджаная паталогія правай рукі. Аднак ён адчувае сябе роўным сярод аднагодак і вучыцца спраўляцца з цяжкасцямі, прыстасоўваецца. Адметная рыса характару гэтага маленькага чалавечка – мэтанакіраванасць і цярпенне. Як бы цяжка не было, абавязкова справіцца з усімі складанымі заданнямі выхавацеляў. Мальчик такой очень самостоятельный. Его популярная фраза «я сам». Может, не может сделать, получается, не получается, но Лёша всегда стремится все делать сам. И лишь только потом, когда он понимает, что сам он сделать уже не может, он тогда обращается за помощью ко взрослому. Мальчик очень позитивный, всегда веселый, в хорошем настроении. Конечно же, как и все дети, он может и покапризничать где-то, и даже побаловаться, но это больше желание его привлечь внимание к себе, чтобы с ним и поиграли, и пожалели, и приласкали. Би, вот молодец. Алёша, як і ўсе хлопчыкі, і пабегаць любіць, і машынкамі цікавіцца. А яшчэ ён актыўны ўдзельнік ва ўсіх ранішніках, вялікі памочнік ва ўсім. Старанны, самастойны і дапытлівы Алёша 16 снежня адзначае дзень нараджэння. Хлопчыку спаўняецца 3 гады. Гэты дзень, як і дагэтуль, ён сустрэне ў доме дзіцяці і будзе чакаць сваіх новых бацькоў, якія атуляць яго любоўю і клопатам. Выхавацелі спадзяюцца, што ў добрага і жыццярадаснага Алёшы абавязкова з'явіцца сям'я. І тады шчаслівых людзей стане больш. Юлія Устінова, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Крыху больш за тыдзень да Новага года. І гэта час самых неверагодных цудаў. Хочацца верыць, што маленькаму хлопчыку Алёшы ў будучым годзе будзе каго назваць мамай і татам. Гэта была інфармацыйная праграма «7 дзён». Вынікі наступнага тыдня будзем падводзіць напярэдадні свята на тэлеканале «Віцебск».